А вы ведалі, што Янка Купала спачатку пісаў па-польску. У 19 стагоддзі пад уплывам імперый беларуская мова лічылася мовай сялян, а адукаваная шляхта часцей пісала па-польску. І Купала таксама з гэтага пачынаў. Але ён чытаў паэта Уладзіслава Сыракомлю. Хоць Сыракомля сам пісаў па-польску, але ён апісваў жыццё тут, беларускія мясцовасці, людзей, штодзённасць беларускага краю. У 1848 годзе, у час, калі ў Еўропе актыўна фармаваліся нацыянальныя рухі, Сыракомля напісаў верш па-беларуску. У ім ідэя яднання шляхты і сялян і змагання за свабоду і гонар. Верш не дазвалялі друкаваць 13 гадоў. Кажуць, што Сыракомля беларусізаваў Купалу. У тым сэнсе, што яго тэксты задалі погляд на Беларусь як на самастойную тэму літаратуры. І ўжо новае пакаленне аўтараў, у тым ліку Янка Купала, зрабіла наступны крок і пачало пісаць па-беларуску.